Добры дзень, паважаныя сябры. Хачу вам прачытаць пару сваіх вершаў, прысвечаных нашай слонімскай зямлі і яе вялікім асобам. Мне прыемна вот знаходзіцца ў гэтай нашай бібліятэцы слонімскай раённай. Я люблю гэту бібліятэку, люблю гэты калектыў, а тым больш у музеі беларускай кнігі, і за маімі плячыма такі цудоўны партрэт Якуба Коласа, таму што наша бібліятэка носіць імя гэтага вялікага песняра. І хачу, каб і Колас не толькі вы паслухалі і супрацоўнікі бібліятэкі, але і Якуб Колас паслухаў пару маіх вершаў, прысвечаных слонімскай зямлі. Леў Сапега ў Слоніме. Паклаў статут перад вачыма і гучным голасам сказаў: «Тут пачынаецца радзіма, і каб радзіму ты кахаў. Жанчын кахаць можна бясконца, але айчыну назаўжды павінен ты любіць, як сонца, як спёку кропельку вады. Давай, сланімец, за айчыну мы вып'ем моцнага віна, а потым вып'ем за жанчыну, ачысцім келіхі да дна». Статут свяціў нам, бы ікона, і падбадзёрваў піць віно, а за сталом сам Леў натхнёна сабраў стагоддзі ў адно. Здавалася, піць немагчыма, віно гарчэла, як палын. Пілі раз 10 за айчыну і 20 раз мы за жанчын. І яшчэ адзін верш, які я вельмі люблю, гэта верш, прысвечаны слонімскаму генералу Яну Канопку. Гэты генерал Ян Канопка у 1812 годзе ваяваў на баку Банапарта Наполеона, нават быў у яго на прыёме. Пасля перамогі Наполеон абяцаў аднавіць Вялікае Княства Літоўскае і даць вялікую пасаду, як кажуць, маладому генералу Яну Канопку, які быў са Слонімшчыны родам, які тут жылі сваякі і які стварыў полк з 800 чалавек, в асноўном былі студэнты Віленскага універсітэта, і які аднойчы наведаў Слонім і наладзіў тут баль. І «Баль генерала Канопкі», так і называецца верш. Ян Канопка наладжвае баль у палацы Пуслоўскіх да ранку. Твар схавала пад белы вуаль, не пазнаць сланімчанку. Кружыць у вальсе увесь Альберцін генерала Канопку. Ён тутэйшы, ён родны наш сын, за французаў ваюе лоўка. Сланімчанкі, ліцвінкі глядзяць і вачэй з генерала не зводзяць. Ці ўмее Канопка кахаць, ці заўсёды ў баях і паходзе? Не спыняецца шумны баль, паланезы гучаць да ранку, твар схавала пад белы вуаль. Ён пазнаў сланімчанку, ён пазнаў, прытуліў да грудзей, і глядзелі ўсе уланы, як ліцвінка сярод гасцей пацалункам лячыла раны. Дзякую.